Што піва вадкае, было бы цвёрдым грызлі б, як той дзіцёнак шакаладку. А як без жартаў, дык хіба таму, што можна за межы нормы, хоць бы ў гэткі спосаб выйсці кожнаму абложанаму стосам забаронаў і законаў, як некалі ў дзяцінстве паўтарыць карціну з-пад балкону, адзіную для ўсіх раёнаў, вуліц і пад'ездаў, так набрыдламу грамадству выказаць пратэст свой. А мо й навогул тут няма ніякай логікі, мы ўсе як не клінічныя, дык бытавыя алкаголікі. Куды нас цягнуць ногі, калі маем вольны час ды грошай хоць бы трошку? Тут адзін адказ: ніхто не пас. Пад алкаджаз прасцей складаць у сказы словы, бо часта на цвярозую зусім не клеіцца размова. І не таму, што мы заціснутае быдла, а таму, што гутарка, як лыжы, патрабуе шмаравідла. Пад градус, як пад біт, мы ловім рытм. Камусьці быць смялейшым, а камусьці быць сабой самім. І разам з тым не ўсім, на жаль, знаёмая мяжа, дзе сіні колер робіцца крывавым і цячэ з нажа. Мы нарадзіліся, і выпілі бацькі. На першы пацалунак намякалі рыльцамі бутэлькі. Трунак быў побач на вяселлях і на выпускных. І пэўна, нас не пахаваюць без гарэлкі. Увечары па працы, на спатканні з жанчынай, пра стрэсы, праз паразы, ды і проста без прычыны. Вот што атрымліваецца, што мы думаем, што співаюцца пісьменнікі і мастакі, а співаюцца ўсе. І што насамрэч затрымлівае працэс старення? Чаму мы п'ем? А падаецца, што няма прычын. Калі магчымасць ёсць чым-небудзь, а зальем лычы. Лічы, што гэта суперздольнасці, чым, а гэтым нават ганарымся. Ну то што? Чын-чын, чын-чын. Мы гэта умеем, а ніхто ж нас быццам не вучыў. Залітыя лычы ад Мсціслава да Свіслачы. Не крычы, сочаць за табою уначы п'яныя дрыгавічы, радзімічы і крывічы. Бо гэта недзе там у іх нунчакі, а у нас нучаркі. З бакалаў жлукціць куфы, мы ўздымаем куфлі. Мы алкаголем здаўна дэзінфікуем чакры. Як трэба пруфы, гол до нас на кухне. Быть пьяненьким не сорамна, под 40 нам паскоранай хадой ідзем на той край горада няскорана, дзе новы бар, і гэты шлях пратораны, і будзе гора нам адораным, калі не вып'ем піва, мора там. Мы нарадзіліся, і выпілі бацькі. На першы пацалунак намякалі рыльцамі бутэлькі. Трунак быў побач на вяселлях і на выпускных. І пэўна, нас не пахаваюць без гарэлкі. Увечары па працы, на спатканні з жанчынай, пра стрэсы, праз паразы, ды і проста без прычыны.